Сёлетні Гомель Open Cup уразіў сваім маштабам. Паспаборнічаць сабраліся больш за 700 спартсменаў. Госці прыехалі з усіх рэгіёнаў Беларусі, а таксама розных гарадоў Расіі, Украіны і Азербайджана. Удзельнікі выступалі адначасова на 4 татамі. Сёлета турнір прайшоў у 8-й раз. Спаборніцтвы праводзіліся па правілах Сусветнай федэрацыі каратэ. Менавіта па іх праз 4 гады каратысты ўпершыню будуць спаборнічаць на Алімпіядзе. Нагадаем, у жніўні гэтага года было вырашана ўключыць каратэ ў праграму Алімпійскіх гульняў 2020 года у Токио. Велась длительная работа для того, чтобы каратэ стало олимпийским видом спорта. И проводилась работа по отработке правил. Прежде всего, это безопасность. У спортсменов, даже у взрослых, у них ограниченный контакт с лицом, одеваются средства защиты, жилеты, накладки, протекторы ног. У детей контакт с головой, с лицом запрещен в принципе, в корпус контакт дозирован. Опять же, задача многих соревнований, да, в том числе и этого, в том, чтобы медицинский персонал, который у нас здесь есть, оставался без работы. У агульнакамандным заліку лідзіравалі прадстаўнікі пінскага гарадскога клуба каратэ «Эдельвейс». Другое месца занялі госці з Расіі, байцы арлоўскай спартшколы «Арол-Кара». Замкнула тройку прызёраў каманда з дюшар нумар 2 «Дынама» горада Мінска. Зборная Гомельскай вобласці, якая складаецца з 4 клубаў, у выніковым пратаколе размясцілася на 13-м радку. Сергей Нігерэвіч, Ігор Марышченко, тэлерадыёкампанія «Гомель».